Зараз у Кропцы адбываецца выстаўка, прысвечаная гадавіны забойства Алеся Пушкіна за кратамі. І тут ёсць ягоныя малюнкі, прадстаўленыя на гэтай выставе. Серыя малюнкаў называецца «Сукамернікі». Гэта тыя апошнія малюнкі, якія маляваў Алесь Пушкін, знаходзішся за кратамі і дасаваў наша сяброўкі, мастачкі, якая зараз выстаўляе свае вырабы ў нашай краме. Таксама ён даслаў ей лісты і дазвол на выкарыстоўванне вось гэтых малюнкаў, лістоў і іншых паштовак вось для такіх падобных выстаў. Таму гэта ўсё са згоды Алеся Пушкіна. Таму запрашаем вас наведаць гэтую выставу і даведацца больш пра Алеся Пушкіна, прачытаць вось некаторыя лісты з дазволу ягона і ведаць, што быў такі вядомы мастак у Беларусі, якога, на жаль, забілі вось за кратамі гэты античалавечны рэжым Лукашэнкі.